Вітаю, сябры. Сёння я хочу прапанаваць вам вельмі непростую тэму, хоць можа быць камусьці яна падаецца простай, але мне здаецца гэта не зусім так, таму што яна ўсё яшчэ выклікае спрэчкі, з'яўляецца часам аргументам у некаторых спрэчках. І, канешне, на мой погляд, з аднаго боку яна абнажае адукаванасць вашага апанента, а з іншага боку, можа быць, і ў вас таксама вы адчуваеце, бы можа быць сапраўды ўсё ж такі гэты аргумент праўда, што мне як бы бароцца з гэтай эмоцыяй. Давайте паспрабуем разабрацца, чаму беларускую мову называюць калхознай, ці калхозная яна, калі гэта так, ці добра гэта, калі не, то можа быць і окей. Давайте паспрабуем гістарычнай кропкі погляду паглядзець на гэтае становішча, а таксама, можа быць, трошкі паразважаць і паглядзім, да чаго прыйдзем. Спадзяюся, вы будете трошки выбачаць мне то, што я буду пазіраць у свой тэкст, які я сабрала, тому што, конечно, не буду я вучыць гэта на памяць, я спадзяюся, вы гэта разумееце і не крыўдуеце. Ітак, значыцца, мы можам ужо дакладна сказаць, першыя ўсходнеславянскія дыялектныя рысы, якія становяць асновай беларускай мовы, мы можам ужо прасачыць, бо яны пачынаюць фармавацца ўжо з канца 11 стагоддзя, 11 на хвілінчку, зараз 21. У пачатку 13 стагоддзя ўжо ў пісьмовых помніках адрозніваюць тры ўсходнеславянскія мовы: беларускую, украінскую і рускую 13 стагоддзя. Але ёсць іншыя даследчыкі, якія адносяць фармаванне моваў да куды больш ранняга перыяду. Яны кажуць, што супадаюць арэалы беларускіх гаворак з зонай распаўсюджвання так званай банцараўска-тушамлінска-калачынскай археалагічнай культуры, якая адносіцца да пачатку 5-га, першай паловы 8-га стагоддзя нашай эры. Як жа увогуле можна даведацца пра існаванне мов? Падставай для тых даследчыкаў, якія як Фёдор Клімчук не падтрымліваюць ідэю распаўсюджання археалагічнай культуры, з'яўляецца супадзенне гэтых моўных зонаў з межамі дзяржаваў, якія раней існавалі. І, напрыклад, тут вельмі ўсё проста з мяжой рускіх і беларускіх гаворак, бо яна проста праходзіць па ўсходняй мяжы ВКЛ. Все зразумела. Тое самае з беларускай, напрыклад, і польскай гаворкай, бо гэта мяжа Падляшша, але што рабіць з беларускімі і украінскімі гаворкамі, бо там няма ніякай мяжы, на якую мы маглі бы з вамі абаперціся. Ніякія пісьмовыя крыніцы таксама нічога пра гэта не кажуць. Таму на самой справе, якую мы выснову можам зрабіць з гэтага фармавання гэтых гаворачак, адбылося яшчэ да з'яўлення пісьменства ў славянаў, прынамсі ў першым тысячагоддзі нашай эры. Там усім часта, мне здаецца, не хапае такой фактуры. Але, дарэчы, я хочу яшчэ дадаць, што ўсё тое, што я расказваю, гэта ўсё то не з галавы, гэта ўзято з крыніцаў, якія знаходзяцца ў вольным доступе. Вы самі можете праверыць гэту всю інфармацыю, і я, што змагу, пакіну ў каментарах альбо ў апісанні відэа, і вы сможете самі паглядзець. Давайте пойдзем далей. Безумоўна, пісьменства спачатку распаўсюджвалася менавіта ў сталіцах славянскіх княстваў. Беларусі гэта сярод іншага полацкае княства, і, напрыклад, помнікамі полацкага пісьменства мы ведаем іх, і я магу іх пералічыць. Гэта і рагвалодавыя камяні, гэта таксама і надпіс на крыжы Ефрасіні Полацкай, і так званыя графіці Спаса Ефрасінскай царквы. А таксама гэта полацкае Евангеліе 12 стагоддзя і некалькі берасцяных граматаў. У некаторых з іх мы ўжо выяўляем асаблівасці беларускага вымаўлення. Гэта аканне, гэта цоканне характэрнае для гэтага рэгіёну, таксама пераход в у нескладовую і цвёрдае р. Але, тым не менш, нягледзячы на ўсё гэта, прынята старыяграфіі тое, што час зараджэння беларускай мовы гэта канец 13-14 стагоддзя. І мы нават з гэтай лічбай можам пагадзіцца. Я лічу, чаму не? Бо для нас галоўнае, што існавала і існавала асобна. Менавіта ў гэты час, канец 13-14 стагоддзя, у граматах дзелавой асабістай перапісцы з'яўляецца відавочная прыкметная лексіка і фанетыка, якія сталі і былі ўласцівымі менавіта для беларускай мовы. Якраз тут вельмі зручна да канца 14-15 стагоддзя адносяць складанне беларускай народнасці. Яшчэ адзін цікавы прыклад пісьмовы з рысамі беларускай мовы — гэта дагаварная грамата смаленскага князя Мсціслава Давыдавіча з Рыгай і Охотскім берагам 1229 году. Я прыкладу вам малюнчык, можа дапаможа камусьці. Але ідзем далей. 1351 года адносяць згадку аб вусным выкарыстанні беларускай мовы ў клятве Кейстута. Заключаючы мір з венгерскім каралём, ён забіў быка і пры сведках пракрычаў: «Рагаціна, розні нашы, паноў з намі». Можа быць, і не варта было мне гэта чытаць, але гэтыя словы фанетычна даслоўна запісаны ў мінскай хроніцы 1351 года і з'яўляюцца носьбітамі беларускіх прыкметных рысаў. Далей, у 14 стагоддзі пры Альгердзе старабеларуская становіцца афіцыйнай мовай у Вялікім княстве літоўскім, і не давайце сябе падмануць. Тут на самой справе вельмі важны момант. У беларускім пісьменстве таго часу старабеларускую мову называлі
беларуская. Але зараз мы не назовем яе рускай з аднаго боку па вельмі зразумелых прычынах, а з іншага боку нам зручней называць яе старабеларускай, таму што яна абладае уласцівасцямі беларускай мовы. Ідзем далей. Такім чынам на беларускай мове ўжо тады вялі афіцыйную і прыватную перапіску. А таксама судовую практыку перакладалі на яе нейкія творы і выкарыстоўвалі падчас зносінаў. Для нас гэта на самой справе вельмі і важна. І тут, канешне, нам ужо варта перайсці да французскай скарыны, узгадаць тое, што кнігадрукаванне на старабеларускай мове альбо, хутчэй будзе сказаць, на беларускай рэдакцыі з царкоўна-славянскай мовы. Гэта 1517 год. Вельмі вядомая гэта гісторыя, так, з друкам скарыны, і будзем на гэтым засяроджвацца. Далей характэрна, што старабеларуская мова стала, дарэчы, трэцяй славянскай мовай пасля польскай чэшскай, на якой пачалося кнігадрукаванне. І Біблія была надрукавана ў Празе, але пасля ў 16 стагоддзі цэнтр беларускага кнігадрукавання быў перанесены ў Вільню. Але далей таксама трэба было згадаць дашэдшыя да нас 600 кнігаў метрыкі Вялікага княства Літоўскага. Гэта дзелавой архіў канцылярыі, зборы законаў ВКЛ, такія як судебнік Казіміра 1468 года, статуты ВКЛ у рэдакцыях 29, 66 і 88, усё гэта на старабеларускай мове з вялікай колькасцю адметнай беларускай лексікі. Таксама на старабеларускай мове выйшла газета Вялікага княства «Навіны грозныя, а жаласлівыя» пра трагічныя падзеі ў Полацку, калі Іван Жахлівы захапіў горад у 1563 годзе. Але, канешне, безумоўна, мы не можам абмінуць таго, што беларуская мова, як і любая на самой справе мова ў свеце, падлягала нейкім зменам, уплываў іншых моваў, зычнем і гэтак далей. Трошачкі давайте пра гэта скажам. Напрыклад, нам трэба адзначыць, што з канца 14 стагоддзя адзначаецца паланізацыя магнатаў шляхты, вядомая, так, і ў слоўніках літаратурнай мовы былі таксама ў той перыяд заметныя лацінскі і германскі ўплыў, а ўжо ў першай палове 17 стагоддзя, калі перанесены быў цэнтр кнігадрукавання ўжо ў Кіеў, назіраецца ўплыў украінскай мовы. Фанетыка і марфалогія старабеларускага стабілізавалася ў 16 стагоддзі, але, як мы ўжо з вамі ўзгадвалі, некаторыя асаблівасці нават яшчэ і раней, бо, напрыклад, пераход у нескладовае, гэта пачатак 13 стагоддзя і аканне прыкладна 14 стагоддзя. Зараз, на жаль, мы мусім перайсці да цяжкіх непрыемных часоў для беларускай мовы. З другой чвэрці 17 стагоддзя старабеларуская літаратурная мова увабрала ў сябе столькі польскіх элементаў, што зусім адарвалася ад сваёй народнай асновы, бо, напрыклад, мы ж памятаем, што ў 1569 годзе была створана Рэч Паспалітая, калі ВКЛ і карона польская аб'яднались у адну дзяржаву, але таксама памятайце, што гэта адбылося не за адзін раз, пачалося гэта вельмі даўно, яшчэ 14 стагоддзя, памятайце з гэтых там дзеянняў Егайлы і гэтак далей, але паступова гэта на самой справе ўсё роўна нагадвала сумную сучасную інтэграцыю Расіі з Беларусю, бо, канешне, гэта адбілася на беларускай мове. Бо, як прыклад, мы можам прывесці тое, што ў 1696 годзе у нас уже польская мова з'яўляецца дзяржаўнай на землях ВКЛ, на нашых, так сказаць, і не толькі, да, землях. І што мы маем? 300 годдзі беларуская мова з'яўлялася дзяржаўнай у Вялікім княстве Літоўскім, і прычым, што на ёй ж размаўлялі не толькі беларусы і ліцвіны. Тут варта ўзгадаць кітабы, якія пісаліся па-беларуску, але арабскім пісьмом, і гэта рабілі яшчэ татары, якія прыйшлі з Тахтамышам да Вітаўта. Але, тым не менш, здараецца тое, што здараецца. Пасля мы ўжо пераходзім з вамі да 3 падзелаў Рэчы Паспалітай, які адбываецца напрыканцы 18 стагоддзя. І, самі ведаеце, паступова частка за часткай тэрыторыя сучаснай Беларусі адыходзіць у склад Расійскай імперыі. І я нават таксама хацела б адзначыць, але я думаю, вы падзяляеце гэтае маё меркаванне, што мне вось вельмі непрыемна, вельмі шмат хто, акрамя, канечне, беларусаў, у адносіне да падзелаў кажа пра падзелы Польшчы, але, калі ласачка, гэта была не толькі Польшча, гэта былі яшчэ, прынамсі, там тое самае ВКЛ, якое да яе было дададзена. Гэта крыўдна, так, і недакладна, як мінімум. У далейшы перыяд, на самой справе, думаю, вы ведаеце, што не адразу адбыўся гэты шлях до сапраўднай русіфікацыі, бо ступень распаўсюджвання беларускай у канцы 18-го, пачатку 19 стагоддзя характарызавалася завяршэннем паланізацыі шляхты. Гэта цалкам лагічна, сярод якой між тымі ўсё роўна яшчэ існавала беларуская мова, і уже канцом яе ўжытку ў гарадах. Таксама, верагодна, вы ведаеце яшчэ з школьнай праграмы, што першапачаткова адносіны да беларускай мовы на гэтых новых тэрыторыях Расійскай імперыі былі дастаткова лаяльныя. Да пачатку 19 стагоддзя адносяць час станаўлення сучаснай беларускай мовы на аснове беларускіх народных дыялектаў ва ўмовах адсутнасці пастаяннай практыкі пісьма. То есть яшчэ нейкая гаворка ідзе, але ўжо ніхто на яе асабліва нічога не запісвае. Агульная арыентацыя на народнае жывое вымаўленне і ігнараванне спадчыны старабеларускай царкоўнай традыцыі прывяло да развіцця мовы без якога-небудзь кодэкса правілаў і граматыкі, а таксама правапісу, і спатрэбілася стварэнне новых нормаў.
Канешне, яшчэ ўсё складнялася тым, што існуюць два алфавіты, гэта і кірыліца, а таксама лацінка. Але варта, канешне, прыгадаць, што спробы распрацоўкі першай беларускай граматыкі адносяць яшчэ нават да 18 стагоддзя. Лічыцца, што першая такая граматыка літоўская, якая была не знойдзена, яна была распрацавана магілёўскім архіпіскапам Станіславам Богушам Сестрынцэвічам. Але зноў жа зробім такую рэмарачку, што літоўская гэта не значыць сучасная тэрыторыя Літвы. Бо паводле этнаграфічных даследаванняў яшчэ ў 1886 годзе, напрыклад, на Міншчыне мясцовыя жыхары называлі беларускую мову літоўскай. Але ідзем далей. Наступная спроба стварыць граматыку была здзейснена ў 1846 годзе Паўлам Шпілеўскім. Але як вы думаеце, што праца не была дапушчана да публікацыі? Згадаем, як жа ўсё ж такі мы прайшлі гэты шлях да русіфікацыі. Тут усё проста, гэта як бы нібы рэакцыя на паўстанні 1830-31 года, а тым больш 1863-64 года. І ў гэты час ужо паланізацыя змяняецца русіфікацыяй, якую актыўна пачынаюць праводзіць расійскія ўлады. Перайдзем да фактуры. Напрыклад, у 1839 годзе імператар Мікалай забараніў выкарыстоўваць народную гаворку ў каталіцкіх касцёлах. У выніку гэтую народную гаворку замяніла польская, так? Але ўжо ў 1859 годзе быў забаронены друк на беларускай лацінскім алфавітам, у 67-м друк на беларускай быў забаронены цалкам. Нібы выглядае так, што мне падабаецца гэты верцель так з тым, што забараняецца беларуская гаворка і яна замяняецца польскай, і гэта дастаткова цікава, таму што атрымліваецца нібы польская не была так страшна для расійскіх уладаў, як наша мясцовая мова, бо на самой жа справе гэта ж усё роўна заклікі да сепаратызму, так? Калі вы маеце сваю мову, вы ўжо можаце там на базе нейкіх прыкметаў аб'яднацца, і гэта небяспечна. І ўвогуле цікава было б варта паразмысліць над гэтым, падумаць, чаму так было, нешта больш пачытаць, але лічу прыкметным. Ідзем далей. Сучасная беларуская мова адноўлена ў 19 стагоддзі на аснове гутарковай гаворкі сялянаў, мы гэта сябе пазначаем, якая існавала на этнічна-беларускіх землях у выглядзе разнастайных дыялектаў, што мы маем і зараз. Агульная нераспрацаванасць мовы да пачатку 20 стагоддзя прывяла да недахопу словаў і выразаў для апісання незнаёмых беларусу, селяніну, прадметаў і паняццяў. У асноўным яны браліся ў гэты час беларускімі літаратарамі і дзеячамі з польскай. Гэта вельмі зразумела. Тое самае мы зараз можам казаць, бо я чула такія меркаванні, што вось, як вы сабе ўяўляеце, напрыклад, нейкую адукацыю вышэйшую на беларускай мове, або не распрацавана тэрміналогія і гэтак далей. Але, па-першае, не будзем забываць, што яшчэ, па-моему, Петру Першаму казалі, што, напрыклад, на расійскай мове не можа быць ніякай адукацыі, бо куды вы паглядзіце, вот ёсць французская мова, яшчэ нешта так, нямецкая, напрыклад, але руская не гатовая, не вартая. Што зрабілі тыя ж расіяне? Паглядзіце, у них куды как бы не глянь, паўсюль у них тэрміналогія, яна запазычаная. Зараз чамусьці яны альбо беларусы, да, носьбіты рускай з пагардай глядзяць на беларускую мову, з кропкі погляду, што вось у нас у рускай ёсць тэрміналогія, але вы яе ўзялі, і на самой справе такім жа чынам беларуская мова можа яе ўзяць, і гэта нармальна, гэта натуральна, гэта вельмі звычайная з'ява для ўсяго свету браць тэрміналогію адкульсьці. І гэтая ремарачка наконт селяніна нас будзе весці да таго, чаму калхозная. Яшчэ дадам, чаму яны, напрыклад, бралі з польскай. Так, можна сказаць, ну вось это вот якая вам розніца, да, і то, але калі ты знаходзішся ўжо пад прыгнётам нейкай пэўнай дзяржавы, напрыклад, калі ўжо гэтыя землі, якія былі там да гэтага часткова паланізаваныя, пераходзяць у расійскую імперыю, то, канешне, вызваленне ад расійскай імперыі будзе цягнуць іх да сваіх ранейшых каких-то не больш глыбокіх каранёў, а таго, што было раней, калі мы яшчэ памятаем, як было добра. Умоўна, так? Таму, канешне, яны і цягнуліся да польскай, мне здаецца, гэта натуральным. Тут справа не ў тым, што вось палякі таксама паланізавалі, прыціснялі, прыгнеталі, а вы ўсё роўна да іх. Не, тут гаворка ідзе не пра гэта, гаворка ідзе пра тое, што трэба зараз як бы ад гэтага іх пазбавіцца, а пасля ўжо як бы будзем разбірацца. Пасля кастрычніцкай рэвалюцыі 1917 года беларуская мова была прызнана дзяржаўнай, яе пачалі выкарыстоўваць у афіцыйнай дакументацыі, судовай справе, у адукацыйнай сферы, але таксама ў 1918 годзе входзіць першая граматыка ўжо, да, пра якую ўсе ведаюць, гэта беларуская граматыка для школаў Тарашкевіча. З самага пачатку яна крытыкавалася, канешне ж, за шэраг прабелаў, у першую чаргу Язэпам Лёсікам, які ў выніку разам з братам Антонам Лёсікам прапанаваў у 1925 годзе праект рэформы правапісу і азбукі. Да 1930 года арфаграфічная камісія пад кіраўніцтвам Некрашевіча паспела падрыхтаваць агучыць праект змены беларускага правапісу, але тут мы зноў сустракаемся з хваляй палітычных рэпрэсіяў. Праект гэты быў забаронены як нацдэмаўскі,
Было нельга выкарыстоўваць распрацоўкі рэпрэсаваных мовазнаўцаў і страцілі нарматыўнасць, канешне, створаныя імі слоўнікі. Ну, вось так вот. Праца над новым слоўнікам і новым правапісам тым не менш працягвалася, але гэта рабілася таемна. А пасля вы кажаце, а чаму ж беларуская такая не запрацавана? Ну, паглядзіце на ўмовы это паглядзіце. У 1933 годзе на агульных умовах узмацнення ідэалагічнага кантролю за культурай у СССР і новымі хвалямі барацьбы з нацдэмаўшчынай была праведзена рэформа правапісу, а фактычна і граматыкі беларускай мовы. Я думаю, паспрабую ўставіць тут, мне здаецца, бачыла я прыклады зменаў, і на самой справе гэта вельмі істотная змена ў тым плане, што сапраўды гэты закон набліжаў беларускую мову да рускай, былі страчаны пэўныя асаблівасці вымаўлення, і гэта стала падставай для вось гэтых вот аргументатараў казаць зараз, што беларуская і руская мова вельмі падобныя, альбо ўвогуле там адно і тое, гэта там беларуская проста дыялект. Нам проста варта не забываць пра тое, што гэтае падабенства яно было створана, і яно было створана штучна, гэта не натуральная нейкая з'ява, што сапраўды мы ж вось побач жылі і ў нас все так падобна. Не, гэта было не так. Гэты самы указ быў названы пра змену і спрашчэнне беларускага правапісу, дакладна аб зменах і спрашчэння беларускага правапісу, але большая частка зменаў была ўведзена ў граматыку. Рэформа ўводзіла як фанетычныя марфалагічныя змены, так і новы беларускі слоўнік, дзе былі выключаны словы, якія не маюць прямых эквівалентаў, не маюць прямых адпаведнікаў у рускай мове. Некаторыя словы, наадварот, былі ўведзеныя. Я таксама паспрабую пашукаць, але я не ўпэўнена, што змагу, але я нават бачыла, што некаторыя словы, якія мы, напрыклад, калісьці вывучалі ў школе і нават сустракалі ў некаторых аўтараў беларускіх, якія лічым беларускімі, яны на самой справе былі створаны калькай з рускай мовы, і мяне гэта шакавала. Гэтая русіфікацыя мовы, яна куды глыбее, і нават калі мы кажам, што мы разумеем і ведаем, усведамляем усе гэтыя падзеі, то мы не філолагі, не філалагіні і не разумеем, як глыбоко гэтыя корні прараслі у нашай мове. І на самой справе, калі ўжо так адраджаць, так працы там вельмі шмат, і не ўпэўнена я, што на самой справе мы змаглі бы зрабіць гэта. Але былі знішчаны рукапісы гатовых акадэмічных беларускіх слоўнікаў. У выніку рэфармавання беларускай арфаграфіі ў 1933 годзе было ўведзена ў беларускую мову з рускай больш за 30 фанетычных і марфалагічных асаблівасцяў. А гэта важна. Тым не менш, у 1931 годзе, 1940-х годах выпуск кніг на беларускай мове ў БССР упаў з 1301 да 375, а на рускай узрост 38 да 362. Само выкарыстанне беларускай мовы стала звязвацца з небяспекай, быць абвінавачваным у нацдэмаўшчыне. Ну, гэта ўвогуле класічны метад, які зручны і падабаецца кожнаму. У верасні 1941 года выдаецца выдавецтвам Менск 20 000 тыражоў правапісу Тырашкевіча ў асноўным рэдакцыі і школ. Я вось зараз зраблю маленькую рэмарку, можа быць, і не варта мне яе рабіць на самой справе, таму што я яе не спраўдзіла. Але наколькі я яшчэ памятаю са сваёй вышэйшай адукацыі, што чаму ўвогуле, да, вось мы там кажам, паглядзіце, вось весна, вайна, што вы да мовы. Тут жа ёсць жа такі момант, што калі вот тэрыторыі акупуюцца, умоўна, напрыклад, падтрымка нават з нямецкага боку, з бакоў гэтых акупацыйных уладаў беларускай мовы, яна не таму, што яны такія мілашкі і таму, што кажуць, о, глядзіце, народ, які трэба адраджацца. Не, на самой справе яны робяць усё тое, што адцягне гэтых людзей ад той дзяржавы, з якой яны ваююць. То есть, умоўна, яны ваююць супраць СССР, вельмі, канешне, зручна і граматна адарваць ад іх такім чынам нават ідэалагічна людзей. Таму, как бы, да, не будзем будаваць ілюзій. Неканчаткова распрацаваны правапіс і тэрміналогія стрымлівалі выданне кнігаў, і гэта зразумела, бо як, как бы, выдаваць, да, калі не хапае словаў, асабліва падручнікаў. Гэтае пытанне паспрабавала вырашыць тэрміналагічная камісія, якая зацвердзіла новы правапіс у 43-м годзе. Зноў жа так, людзі, как бы, час не гублялі. Калі трошачкі нейкая паблажка пайшла, яны карыстались, і, как бы, дзякуй ім за гэта. Але праблемы не скончыліся. Міністр Розенберг прапанаваў пераводзіць беларускія школы на лацінку. Не забываем, што ідзе вайна, тэрыторыя акупаваная. У выніку 42-м лацінка ўведзена ў першыя і другія класы пачатковай школы і рэкамендаваная для вывучэння ў астатніх пачатковых класах. Моўна, вот гэта набліжэнне моваў таксама, яно ж, как бы, вельмі заўважнае праз тое, што мы выкарыстоўваем той алфавіт, не які, напрыклад, зараз вот палякі выкарыстоўваюць, да, а мы выкарыстоўваем, які выкарыстоўваюць расіяне. А ў нас, паўтару, ёсць два. І вось гэты момант з боку нямецкіх уладаў, дазвалення перайсці, как бы, на лацінку, да, вот спрыянне, напрыклад, гэтаму, гэта таксама такая ж ідэалагічная магчымасць адарваць ад Расіі беларусаў.
Таму мне здаецца, нават зараз гэта лёгка, да, можна так вот казаць, толькі па таму, які правапіс мы выкарыстоўваем, у якім как бы мы пад кімі мы знаходзімся, у якім ідэалагічным полі. Усё б добра, але, канешне ж, вайна скончваецца і лагічна зразумела, што ўсё гэта забываецца, так і мы зноў вяртаемся да рускай мовы, канешне ж. Асобныя несістэмныя супрацівы, напрыклад, Мазурава ў 50-х, яны не мелі ўплыву. А Мазураў на самой справе пра мову чытаў, зачытваў па-беларуску, і гэта было на самой справе, ну, не вельмі распаўсюджаная з'ява, і вельмі, он, канечне, малайчына, смелы чалавек, але, канешне, пры адраджанні мовы трэба праца сістэмная. Самі, я думаю, ўжо бачыце, да і разумееце, вы разумныя. У 60-х з'явіліся распрацоўкі, аўтары якіх тэарэтычна тлумачылі неабходнасць русіфікацыі беларускага народа. І вот уявіце, тэарэтычна тлумачылі, вот такія красаўцы. Прычым гэта было не толькі для беларусаў, канешне, гэта было ў ліку іншых нерускіх народаў, ставячы задачу стварэння адзінага савецкага народа. Гэта, дарэчы, ім не ўдалося. У тым кантэксце, пра які, мне здаецца, таксама варта зрабіць асобнае нават відэа пра тое, што беларускую мову затаптвалі, да, і как вот у тым вершы, але колькі б нас не забівалі, нашы карані ўсё роўна прарастуць. Бо гэтыя штучкі, так скажам, вельмі лёгка не знішчыць. Але ідзем далей. Доля кніг і брашур без выдавецкай дзейнасці зменшылася з 85 до 9% з 40 до 85 года. Уявіце, то бок памятаеце, мы яшчэ недавно з вами казалі вот пра гэтыя лічбы, да, то што ў нас тираж упаў, значит, 31-40 год з 1301 до 375 кніг, а па-руску наадварот узрос, а тут мы ідзем далей, наступны перыяд 40-85 год, і просто з 85% до 9, гэта, канешне, просто шок-кантэнт. Прычым, што нельга нічога было з гэтым зрабіць, бо празмерная зацікаўленасць сумным станам беларускай мовы магла, конечно же, быць у нас трактавана як нацыяналізм. Цікавасць дзяржавы да беларускай мовы аднаўляецца ў канцы 80-х стагоддзяў, тады ўвогуле чулі как бы паветра падчас перабудовы пад ціскам беларускай гарадской інтэлігенцыі. Таксама вот, да, цікавая з'ява. Бачыце, вот нішчылі, прыціскалі, а вось толькі вот трошачкі как бы аслабілі і ўжо павылазіла інтэлігенцыя з беларускай мовай, і гэта выдатна. Праводзілася сацыялагічнае сацыялінгвістычнае даследаванне, ствараліся грамадскія арганізацыі, найважнейшае, напрыклад, таварыства беларускай мовы, імя Францішка Скарыны, которое было арганізаванае ў 1989 годзе. І, канешне ж, вы думаеце, што ж зараз, а яно было ліквідавана 8 лістапада 2021 года. Верховный суд Беларусі. 26 студзеня 1990 года быў прыняты закон аб мовах у беларускай ССР, які надаў беларускай мове статус адзінай дзяржаўнай мовы ў Беларусі, і пачалася беларусізацыя, прыемная, але кароткая. Закон аб мове прадугледжваў поўны пераклад дакументаабароту на беларускую мову за 10гадовы пераходны перыяд да 2000 года. І мне здаецца, гэта окей, гэта цалкам зразумела, і 10 гадоў гэта шмат, і перайсці можна было бы. Аднак беларусізацыя была спынена. Я буду здзіўлена, калі вы не ведаеце чаму, але, можа быць, вы памятаеце, што ў 95 годзе ў маі было праведзены рэферэндум, і так вось сталася, вот нечакана, так, што прагаласавалі за тое, каб руская мова была дзяржаўнай. Не магу, канешне, гэта выбачыць, але я бы не стала пеняць на народ. Я часам гляджу Екатерину Шульман, такая есть расійская паліталагіня, выбачайце, што я на самой справе не гляджу, я амаль стараюсь не глядзець рускамоўны контент, але мне вельмі падабаецца яе экспертыза і акадэмічны грунт, на якім базуюцца яе погляды. І яна вельмі цікава казала пра тое, чаму увогуле аўтакраты, напрыклад, выкарыстоўваюць рэферэндумы падчас выбараў, да? Канешне, складана беларусам пра гэта казаць, але падчас выбараў умоўна ёсць кандыдаты альбо партыі, якія імкнуцца трапіць ва ўладу, яны зацікаўлены ў выбарах, яны зацікаўлены, як яны праходзяць, так, будуць пільнаваць. А калі праходзіць рэферэндум, і з аднаго боку гэта здаецца, што гэта ж такая как бы дэмакратызацыя, вот сапраўды кожны можа выказацца, але на самой справе тут улады маюць справу з неарганізаваным насельніцтвам, якое не мае суб'ектнасці. А калі няма суб'ектнасці, як бы шмат вас не было, вамі можа круціць любая меншасць. Дарэчы, яшчэ прывозіла прыклад, што там ёсць у еўрапейскіх краінах такія прыклады, але там няма такой канцэнтрацыі ўлады, да, как у нас, напрыклад, в адных руках, і дзяржава як бы не можа гэты дыскурс манапалізаваць. Вось і ўся гісторыя. Таксама вельмі цікава, да, для спрэчак з людзьмі, якія кажуць, ну вось жа народ выказаўся. Ну, выказаўся. Але менш, да, нам кажуць пра тое, што беларускую наданне рускай мове статуса дзяржаўнага падтрымала 83,3% выбаршчыкаў. Я не магу гэта паверыць. Мне кажется, гэты цифры нават проста улічваючы ўсё, што было, усю гісторыю, што ўсё роўна шмат людзей яшчэ жыло ў вёсках, і ўсё роўна там захавалася беларуская. Ну немагчыма. Ну ладно, хто я такая, да? Але
Не будзем забываць. З пункту гледжання права. Я даже сабе выпісала. А дакладней закона аб усенародным галасаванні на рэферэндум не могуць увогуле выносіцца пытанні такога складу, да, як нацыянальная гістарычная ідэнтычнасць. У наш час у афіцыйнай сферы ў бытавым выкарыстанні ў гарадах, што казаць, вы самі можаце паглядзець у вакно, пераважае руская мова. І больш за тое, нават калі нешта па-беларуску казаць, можна яшчэ і здзіўленне сустрэць, паднятыя брові ў людзей. Але беларусы не заўважаюць, свет заўважае. Беларуская мова была па класіфікацыі ЮНЕСКА ўнесена ў ну не ўнесена, она з'яўляецца ўразлівай. У 17 годзе 48% насельніцтва Беларусі лічыла беларускую сваёй роднай, 43 назвалі родную рускай, 6 абедзве мовы. Пераклад кодэксаў, дарэчы, прикольны такі момант, які быў спынены самі ведаеце чым, але, напрыклад, толькі к 19 году, у 19 годзе хацелі, можа, дарэчы, і зрабілі, можа, і паспелі. Яны толькі думалі перавесці кодэкс аб шлюбе сям'і на беларускую мову, уявіце? Перавялі да пачатку лістапада 19 выбарчы кодекс, але 20 год. У Беларусі, дарэчы, таксама, да, тэма для меркавання ніводнага беларускамоўнага ВНУ. Ніводнага. І можна колькі заўгодна расказваць пра тое, што можна на любой мове, і ёсць некаторыя там, хто канешне, але гэта зусім не тое, как беларускамоўнае ВНУ, і магчымасць атрымаць адукацыю выключна на беларускай мове у Беларусі, ну, яе проста не існуе. І ўжо само гэта павінна как бы людзей павяргаць у шок. Маем, што маем. Я павінна ўжо падводзіць некаторыя вынікі. Я на самой справе ўпэўнена, што вы самі можаце падвесці гэтыя вынікі, бо сітуацыя зразумелая, і тым больш, што калі вы гэта глядзіце, я ўпэўнена, што вы самі пра гэта думалі. Але вернемся да тэмы нашага відэа пра калгасную мову. Што такое калгасная мова? Не можам адвяргаць таго факту, што на самой справе вельмі доўга і далей за ўсіх, да, і нават на нынешні момант носьбітамі беларускай мовы часцей з'яўляюцца людзі ў вёсках, і гэта нармальна, гэта цалкам натуральная з'ява. І тут ёсць момант такой, што, па-першае, слова калгасны гэта ўвогуле как бы канструкт прынесены Расіяй. Само как бы існаванне вось гэтага калгаса, гэта не мы прыдумалі. І калгасы гэты ў вёсках і насаджваліся. І проста как бы звязаўшы адно з другім, выкарыстоўваць гэты яшчэ, калі вы тым больш любіце вот эту савецкую спадчыну, выкарыстоўваць это как абразу, ну как бы гэта как бы пытанне ўжо не да мяне, а да тых людзей, хто гэта кажа. Але тым не менш, канешне, калі пад гэтым хаваецца сэнс, што беларуская неслася праз вёску, безумоўна, бо мы з вами сёння, па-моему, 2 разы у гэтым відэа узгадалі, што гэта ўсё заўсёды рабілася на базе беларускай народнай гаворкі. І гэта нармальна, гэта натуральна. Калі былі ў Рэчы Паспалітай, калі праисходзіла паланізацыя, то, канешне, інтэлігенцыя і гэтак далей, людзі жадаючыя несці свае думкі ў масы, людзі жадаючыя пабудаваць кар'еру, у які б то не было перыяд, яны будуць прыходзіць на мову метраполіі, і якая б гэтая мова не была. А людзі, якія жывуць на месцы і, канешне, менш как бы сур'ёзнымі ў нейкім стане, да, сур'ёзнымі для, можа, агульнага грамадства, але вельмі важнымі для сябе справамі займаюцца, яны выкарыстоўваюць ту мову, якую выкарыстоўвалі іх продкі, якую ім зручней, на якую іх выхавалі, якую яны разумеюць, якая вельмі якасна перадае ўсё тое, што варта ў іх жыцці. Бо памятаеце, мы згадалі, што не хапала словаў, якія не ведаюць селянін. Але ў селяніна, то паглядзіце, вы не здзіўляліся, колькі ў нас розных словаў есть для таго, каб апісаць розныя працы з глебай, з жывёламі, альбо нават гэтай гаспадарчай пабудовы. Усё тое, што было трэба, яно ёсць. І зараз гэта настолькі павінна, мне здаецца, весці да думкі, што калі ім спатрэбіцца нешта большае, большы лексікон, то мы яго можам стварыць, бо гэта нармальна. Мова гэта не нейкая задубелая такая рэч, якую вось ты ўзяў, как бы, ну, не налезла, как бы пайшоў у больш прывабную рускую. Не, мова будуецца, мова развіваецца, і калі мы яе будзем развіваць, будзем на яе размаўляць, то яе ўсё наперадзе. Узяць зноў жа тэрміналогію, ніякай праблемы не існуе, бо і так пранікае вельмі моцна англіцызм, я не бачу гэтым ніякай праблемы. І хачу толькі сказаць, што у нейкім сэнсе, ну, канешне, калгасны, але не толькі, не калгасам адзіным трымаецца беларуская гісторыя, гэта сюды же ідзе, канешне, гэта размова пра то, што беларусы дзеці партызан. Нет, беларуская мова, як сёння ў відэа, я пастаралася перадаць вам, яна вельмі вялікую доўгую гісторыю мае. Яна, памятаеце, з'яўлялась там 400 годзі дзяржаўнай мовай у Вялікім княстве літоўскім. Яна старажытная, яна можа быць не настолькі багатая зараз для сучаснага свету, але ў яе есть велічэзны, добры, якасны падмурак, які мы можам павялічыць, і праблемы няма.
Дзякуй вялікі вам за ўвагу. Асабліва калі вы даглядзелі гэта відэа да канца, мне вельмі гэта прыемна. Спадзяюся, што гэта было трошкі хоць бы вам карысна. Пішыце, калі ласка, свае меркаванні, пішыце нейкія, можа быць, моманты, якія я не адзначыла, альбо можа быць адзначыла недакладна, альбо вы неяк па-іншаму на іх глядзіце. Мне гэта будзе вельмі цікава, мне гэта будзе карысна, гэта будзе цікава, карысна ўсім іншым, хто будзе гэта глядзець і чытаць, а таксама гэта ўплывае на распаўсюджанне беларускамоўнага кантэнту і ўвогуле беларускасці. Таму дзякуй, стаўце падабайкі. Калі вам гэта спадабалася, пішыце каментары і яшчэ пабачымся.